Вітаю вас, пані Світлано, в Гданську, польському місті, де проходить конференція по відбудові України. До вас питання як до лідерки білоруської опозиції, адже от ви впевнено ви слідкуєте за динамікою подій в Україні. І президент Зеленський заявив, що Білорусь таки може втягнути у війну. Мовляв, там на прикордонні нашому з вами будуються бази, будується інфраструктура для ймовірного вторгнення. Які деталі у вас є, можливо, з цього приводу? Ну, мы таксама адсочваем, што будуецца пэўная інфраструктура, якой не павінна быць на тэрыторыі Беларусі, калі Беларусь не рыхтуецца да нейкай эскалацыі ці правакацыі. І мы разумеем, што Лукашенко служыць інтарэсам Пуціна, перш за ўсё, не інтарэсам беларускага народа ці Украіны, і ён будзе гатовы ў любы момант прадаставіць зноў нашу тэрыторыю для ўторгнення. Можа гэта адбыцца не заўтра, не паслязаўтра, можа ўвогуле не адбыцца, але тое, што такая падрыхтоўка ідзе, гэта відавочна, і это такі, ведаеце, пэўны ціск на Украіну, на краіны захаду, канешне, каб у выпадку чаго вось былі ўжо і базы, былі і там база для ядзернай зброі, для рэчнікаў і гэтак далей. Мы павінны разумець, што гэта ціск і на беларусаў таксама, і, канешне, беларусы супраць вайны, беларусы на баку Украіны, але мы, канешне, удзячныя Украіне за такую моцную пазіцыю, за тое, што прэзідэнт Зеленскі звяртае ўвагу на тое, што адбываецца ў краіне, разумее, што пакуль Лукашенко ва ўладзе, фактычна, то вось гэтыя пагрозы яны заўжды будуць. І, канешне, мы з нашага боку таксама ўзмацняем гэты наратыў, каб, напрыклад, Еўропа не думала, што гэта проста гульні нейкія, што гэта пагроза і іх краінам таксама. Які настрої загалом у Білорусі наразі панують? Тому що, за даними нашої розвідки, Білорусь таки може втягнути у цю війну і, ймовірно, білоруську армію, тобто білоруський народ проти українського народу. Я, напрыклад, не бачу такой перспектывы, каб беларуская армія была ўцягнута па розных прычынах. Перш за ўсё, гэта, канешне, няма антыукраінскіх настрояў, у нас няма гэтых імперыялістычных амбіцый, і я пэўненая, што беларусы шануюць добрыя стасункі паміж украінцамі і беларусамі як нацыямі. Адначасова мы разумеем, што рэжым зноў жа на баку Расіі, але я думаю, што гэта не ў інтарэсах і беларускага рэжыму таксама, каб беларусы былі ўцягнуты, бо гэта пэўны момант эскалацыі, і гэта можа быць палітычная смерць для Лукашэнкі таксама, бо адна справа, калі атакаваць безаружных беларусаў у моманты пратэсту, іншая справа ісці супраць вельмі добра падрыхтаваных узброеных украінцаў, і што людзі, армія, салдаты могуць павярнуць сваю зброю супраць Лукашэнкі. Але што відавочна, што Лукашэнку нельга давяраць, што ён не будзе працаваць на карысць Украіны, зарабляе грошы на крыві украінцаў, ён узмацняе мілітарна Беларусь, каб яна была карыснай для Расіі, перш за ўсё. І таму гэты ультыматум, які прэзідэнт Зеленскі паставіў Лукашэнку, гэта так званы шанец Лукашэнку даказаць свой суверэнітэт. Мы бачым, што ваеннага суверэнітэту у Лукашэнкі няма, але калі Лукашэнка хоць крыху дбае пра Беларусь, то ён не будзе эскаляваць. Мы бачылі гэты тэст, рэтрансляторы былі прыпынены на некаторы час, але ўжо сёння ноччу мы бачылі, што новыя дроны ляцелі на тэрыторыі з боку Беларусі, і, канешне, гэта вельмі небяспечная гульня для Лукашэнкі. Я не ведаю, што ён хоча гэтым паказаць. Можа, пасля кансультацый пэўных з Расіяй яму далі там, не ведаю, зялёнае святло, мы гэта пабачым, што будзе адбывацца. Але, канешне, прэзідэнт Зеленскі сказаў, што аб'екты, якія служаць расійскай ваеннай машыне, гэта тыя аб'екты, якія могуць быць атакаваныя, такія апраўданыя мэты, і, канешне, беларусы б не хацелі, каб гэта адбылося. Я думаю, што і Украіна не хацела, таму што ўсё роўно у нас адзін супольны вораг, і мы бачым адзіную супольную будучыню у Еўропе.
але і трэба гэта перадухіліць, і трэба больш аказваць ціску на рэжым Лукашэнку, каб яны разумелі, што любыя пагрозы будуць мець сваю цану ў будучыні. Ну, теоретично, ми б не хотіли, щоб так було, але теоретично ми країна у війні, і український народ теж не вірив в російське вторгнення, але теоретично ми можемо припустити, що білоруську армію таки втягнуть у війну проти України на боці Росії. Що це може викликати в Білорусі? Тому що ми уявляємо, ідуть білоруські солдати, наші дрони їх знищують, і навряд вони би там переступили хоча б 10 метрів землі. Ми це бачимо, ситуація на фронті. Що може відбутися в Білорусі, коли такий момент може теоретично наступити? Ну, тэарэтычна шмат што можна абмяркоўваць. Я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што у беларускай арміі няма нікога імкнення супрацьстаяць украінскай арміі. З аднаго боку, салдаты разумеюць, што яны ў параўнанні з украінскай арміяй нічога не могуць, там і мілітарна не падрыхтаваныя. Ну і ўвогуле няма такіх настрояў ваяваць супраць Украіны. І калі, напрыклад, давайце тэарэтычна, што адбудзецца нейкая там агульная мабілізацыя. Я думаю, што беларусы будуць як мага хутчэй уцякаць ад гэтага, там з поля боя, здавацца, ўсё што загодна, а у якім-небудзь выпадку могуць сваю зброю супраць Лукашэнкі накіраваць. Зараз мы разумеем, што Украіна атакуе ўжо Расію, не захищаецца, а атакуе, і у Пуціна няма там шмат часу надаваць увагі Лукашэнка. Лукашэнка разумее пагрозы перш за ўсё для сябе. Хочу падкрэсліць, ён не дбае пра Беларусь, ён дбае пра сябе і разумее рызыкі для яго асабіста. Вось, а што тычыцца беларусаў, я пэўнена, што такое немагчыма. Дай Бог, щоб цього не сталося, але ще раз повторюю, українці не вірили і в російське вторгнення, і зараз країна, яка воює 4,5 роки війни, точно вже підготовлена. Так, я розумію. Я хочу підкреслити, що Білорусь як країна, наша інфраструктура, наші дороги, там железна дорога, вона може бути використана. Усі ці бази, вучені, але це робиться руками режиму. І рэжым заўжды будзе на баку Расіі, што б там уже Лукашенко пабліку там не прасіў прабачэння у Зеленскага, сёння просіць прабачэння, завтра ён будзе зноў атакаваць. Але мы павінны размяжоўваць беларускі рэжым і беларускі народ. Все-таки я не бачу вось гэтых антыукраінскіх настрояў увогуле. І калі у нас настроі у расейцаў, беларусаў абсолютно розныя. І таму я не бачу такога сцэнару, калі беларусы, беларуская армія будуць неяк дапамагаць расійскай военнай машыне. Лукашенко заявив, що начебто мав певні консультації, зустрічі з представниками президента Зеленського на території Білорусі. Українська сторона не підтверджувала ці контакти. Можливо, вам щось відомо? Ну і у нас няма пацверджання, што такія кантакты адбываліся. Мы разумеем, што можа ісці нейкая камунікацыя на ваенным узроўні ці па каналах спецслужбы, яны заўжды існавала, але Лукашенко такі чалавек, што ён можа ўсё што заўгодна наплесці, каб паказаць, што я вось такі са мной раюцца, са мной камунікуюць. А калі няма доказаў, то не было ніякай сустрэчы. Калі была сустрэча, ну пакажы гэта. Крайнє запитання до вас. Я впевнена, ви відслідковуєте настрої в оточенні Лукашенка. Можливо, це теж складно робити, тому що все закрито, цей простір закритий, але, можливо, якісь деталі у вас є, тому що Росія, як ми вже чули на цій конференції, наразі Україна наслідчими власними ударами, спроможностями наносить велику шкоду Росії. Як це відбувається на оточенні Лукашенка, зокрема? Што зараз відавочна, што Расія не така усемагутная, якой пра яе думалі, да? І Украіна показала і беларускаму рэжыму, і ўсей Еўропе ўвогуле, так, што Расія можа атрымаць паразу, што яна не мае нават магчымасці сябе захішаць і не мае сілы там захішаць Лукашэнку і яго рэжым. І вось што тут працуе, што дыктатары разумеюць толькі мову сілы. Так, і Украіна гэтую сілу показала, і вы, конечно, вялікі прыклад для нас, беларусаў, і для ўсіх, што калі ёсць унутраная моц, калі ёсць дастаткова ваеннай тэхнікі, да, Украіна вельмі шмат прасунулася ўперад наконт ваеннай тэхнікі, то можна атакаваць нават тыя краіны,
так, які аказаліся ўвогуле немагчыма атакаваць. Вось. І, канешне, асяроддзе Лукашэнкі таксама разумее, што Лукашенко ваенны злачынца. Яны не хочуць несці адказнасць за гэтае ваеннае злачынства. І калі будзе нейкая, зноў жа, эскалацыя, ці яны будуць бачыць, што Лукашенко штурхае Беларусь у больш ваенны кантэкст, то там таксама ўнутры можа пачацца нейкая дынаміка, нейкая турбулентнасць, нейкія працэсы. Лукашенко вельмі добра гэта разумее, што ён разумее, што за гэтыя гады Лукашэнку не сталі давяраць, яго цярпець не могуць і разумеюць, што Лукашенко ізалюе Беларусь, што Лукашенко не дбае пра беларускія нацыянальныя інтарэсы і можа быць нейкі пераварот. Я тэарэтычна так магу казаць, бо у пэўны момант Лукашенко зразумее, што ён адзін, што яго не выратуюць яго асяроддзе, там уже нейкія ваенныя, якія яму лаяльныя, там збягуць кудысьці з ім. Але што тычыцца беларусам, павінны быць да гэтага моманту гатовыя, да пераломнага моманту. Конечно, мы зноў жа разумеем, што Украіна як новы рэгіянальны лідар будзе мець вялікую ролю, вялікі ўплыў на сітуацыю Беларусі таксама. Я вельмі удзячная вось гэтай змене пазіцый Украіны, што Украіна зараз камунікуе, спілкуецца з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Украіна зрабіла свой выбар відавочна. І, конечно, Лукашенко гэта вельмі балюча. Я думаю, што ён будзе спрабаваць выйсці з гэтай сітуацыі, не ведаю, паказаць, што вось толькі напалову віноўны, але, калі ласка, я прашу украінцаў не верыць, гэта ўсё ілюзія, немагчыма адарваць Лукашэнку ад Пуціна. Трэба аставацца з беларусамі, якія бачаць сваю супольную будучыню побач з Украінай у Європі і укладвацца менавіта ў беларусаў. Спасибі вам, пані Світлана, за вашу роботу, за ваш час. Чекаємо вас в Україні знову. Дякую вяліка. Слава Україні. Героям слава.